Астрологи. Да, астрологи ў першую чаргу гэта ведзьмары, усё ж такі. І часам іх блытаюць з ведьмы, у тым сэнсе, што ведьма ўсё ж такі гэта нешта такое цёмнае, да, кажуць. Меркавалі так, што ведьма, ну, так, яна можа там ляцець на метле, там кудысь на лысыя горы, але самае цікавае, тыя самыя ведьмы, яны нібыта маглі выкрадаць зоры з неба. Ёсць такія аповесці, што нібыта... І чорти теж. Што ёсць? Чорти так само смогли. Чорты. Уся гэта цёмная сіла, яна час ад часу лезла на неба. Але ведьмы, напрыклад, маглі залазіць туды. Яны гэтых зоркі усе сабе загрыбалі. У Гоголя нават сустракаецца такое, што вось нібыта ведьма палетела на неба і хапае ўсе зоркі сабе ў руках. Молодняка сперва. Што? Молодик сперва. Гэта вот это таксама правильно. Вось ведьмы кажуць, яны не толькі зоркі, яны і маладзік могуць хапаць. Такое часам кажуць, калі зацьменне месяца, кажуць менавіта, што гэта там, ну нейка ўсё там ведьма заляцела ўсё, забрала сабе. Нечисть, да. Ну а хто такая нечисть? Ці чорт, ці ведьма, а розніцы няма. Што тое, што другое, яны разам там дзесь лятаюць, нешта робяць. Што? Одна жанчына, другая мужчына, розніца ёсць. Так яны ж разам лятуюць. Гэта ж не так просто, у іх же гармонія свая цёмная гармонія. Вот. Так вось кажа, што такая ведьма, яна ляцела на неба, потым усе гэтыя зоркі збірала ў жбан сабе, ці таксама як месяц часам могла збіраць. І тут праслежваецца часам такая паралель паміж зборам ведьмамі малака з каровы, так, асабліва на купалі. Як кароў, так малака, так і расы. То бок часам раса, зоркі, малако, яно ўсё, ну, як бы метафарычна параўноўвалася. І таму ведьмы яны у сваім заборы нібыта, да, вось, зорак з неба, яна таксама збірала і малако ў кароў, расу збірала, можа там доўгачаканую гэтую расу з неба. Але што цікава, як ты ўжо казаў, што тыя самыя ведьмы, яны маглі вось такімі зоркамі, якая яна сабрала. Па-першае, яна магла гэтыя зоркі прасіта сеяць па полі, і тады там ужо розны неўраджай дасылаць на гэтае поле. Але сіта – гэта такая прылада, якую часта выкарыстоўвалі, каб ведаць, каб даведацца, да, вось гэты корань веды, каб даведацца, ну, часцей за ўсё, хто у каго што пазычыў, будзем так казаць, да? Хто у каго спёр, злодзеяў шукаць, карацей. У тым ліку і... Што? Надо ў гэты час увесці. Просто кашлян. А, ну добра. Злодзеяў шукаць. Раптам. А то надто наша міліцыя ніяк не можа справіцца. Ну да. Вось, і казалі, што такая ведьма, ну ці ведьма, ці вось гэты знахар, ён мог выкарыстоўваць вось гэтае сіта, каб знайсці, хто нехта ў кагосьці там можа там гаўяда нейкае забраў, карову. Дарэчы, ёсць такія запісы палескага архіва, это ўжо па лесе больш, калі сапраўды людзі кажуць, што былі такія ведьмакі, ці там знахары на вёсках, якія маглі па зорках вылучаць, куды знікла, ну, там карова знікла, ці там, ну, не ведаю, там нейкая жывёліна знікла мясцовая. А ў чым сэнс? Сэнс у тым, што Палесе гэта такі рэгіён, дзе палёту не было асабліва, былі лясы. І пасвілі жывёлу не на палёх, а менавіта ў лясок. І таму пэўным чынам, ну, на жаль, не зафіксаваны, як яны маглі гэта рабіць. Але вось яны шукалі, кажуць, ну, глядзелі, кажуць, неяк на неба, на зоркі, і ўжо маглі адказаць, што жывая скаціна, ці яна ўжо памерла. З ножамі ісці. Дарэчы, наконт салдатаў тое самае, як ты ўжо казаў, што вызначалі, што, напрыклад, калі зорка да зоркі сыдзецца, вось чалавек тады ўжо прыйдзе. Адкуль гэта ідзе? Гэта ідзе адтуль, што для традыцыйнага такого чалавека, традыцыйнага беларуса, зоркі на небе гэта душа чалавека, гэта ягоная душа. А гэта азначае, што калі зоркі неяк раскіданыя, гэта асобныя людзі. Калі зоркі разам збіраюцца, гэта ўжо сям'я нейкая. Вось. Тое самае, як ёсць і дзве зоркі ў блізнюках, сузор'і, іх называюць карона, адна зорка карона, другая зорка літва. Ну, відавочна, што гэта больш такое літаратурная назва, але ўсё адно даволі цікава. То бок самае, як Лелі і Полелі, да? Вось гэтыя два, нібыта, браты.
То бок гэта такія два браты, можа нават блізнюкі, це правда такі хрысціянскія, там, літоўскія, хрысціянскія, балцка-славянскія, так правильно мовіць, інтэрпрэтацыі, што вось нібыта такая яшчэ адна сям'я на небе ёсць.